А што, калі пайсці ў месца з усіх менскіх паштовак і сувеніраў? Траецкае прадмесце. Напэўна, гэта сапраўды самая папулярная выява менскаў з усімі гэтымі маленечкімі, разнакаляровымі домікамі і шчыльнымі вулачкамі. Але ж тут ёсць шмат чаго цікавага. Напрыклад, акурат тут нарадзіўся Максім Богданович. Канешне, хатка не захавалася, але тут ёсць яго музей. У траецкім прадмесці з'явілася першая ў Менску паштовая скрыня. Ну нічога сабе прагрэс. Самы стары букіністычны магазин. Ці вось яшчэ самая старая аптэка. А яшчэ, акрамя безлічы кнайпаў рознага кшталту, тут месціцца, напрыклад, гасцёўня Галубка. Пра гэтага хлапца, мне падаецца, ведаюць не шмат хто, але ён быў першы з заснавальнікаў нашага беларускага тэатра.